Ну што ж, спадарства, я думаю, што будзем пачынаць. Вітаю усіх тых, хто, што называецца, не спіць альбо вырашыў, скажем так, патраціць час на гэты стрым. Адразу адпішыце, калі ласка, наколькі мяне чуваць, бачна, ці ўсё окей. І наша размова – гэта раскол беларускай нацыі. Так, досыць правакатыўная там ліку заставачка. І, прызнацца, наштурхнула мяне на думку прапанаваць і такую тэму. Ну, такая публічная, ну, не то што перапалка, спрэчка між двумя беларусамі. У Фейсбуку патрапіў, прозвішча называць не буду, акалічнасці таксама, але было пытанне такое. Абодва, у прынцыпе, прытрымліваюцца, мякка кажучы, не лукашэнкаўскіх поглядаў, не пра лукашэнкаўскіх, але гаворка ішла пра тое, ці размаўляць з умоўнымі ебацькамі. І адказ быў аднаго з удзельнікаў гэтай дыскусіі, што не, катэгарычна дараваць ім няма, скажем так, ёсць багата што не можна ім дараваць, і, маўляў, мы прыйдзем, мы ўсё памяняем. Ну, прызнацца, такая думка, она досыць часта гучыць, і гэта мяне наштурхнула на тое, каб вернуцца да тэмы, пра якую казаў Шмат. Гэта раскол у грамадстве. Там графікі, все іншае прыводзіць не буду. Ну, калі коротка, просто давайте так, па тым, тых, хто мне даўно на канале ведаюць, назовем так, матэрыяльную базу, таму што шмат разоў прабіў гэта з графікамі з часткай. Ёсць некалькі цыклаў даследаванняў, альбо некалькі такіх набораў дадзеных. Адзін – гэта даследаванне па ідэнтычнасці беларусаў, як яна змяняецца. Менавіта як ідэнтычнасць, гэта робіцца раз на 2 гады звычайна, публікуецца ў адкрытым доступе. Апошнія выданні фундаваў фонд Эберт, у іх на сайце гэта вісіць, дзе выводзяць 5 групаў беларусаў. Ну, умоўна кажучы, свядомыя, там тых, хто фармуецца, абыякавыя, савецкія беларусы, ну і умоўна прарасійскія. Пры гэтым група прарасійскіх самая маленькая, яна блізкая да, ну, імкнецца да знікнення пастаянна. За кошт прапаганды можна нагнаць, але не праблема. Ёсць наборы сацыолагаў, якія глядзяць з палітычнага пункту гледжання прыхільнікі, непрыхільнікі палітыкі Лукашэнка альбо пратэстаў. Ну і больш вядомы той же самы Чатэм Хаус, які ў апошнім сваім даследаванні, але гэта гарадская аўдыторыя, адразу кажу, выводзяць 4 групы, што гэта прыхільнікі пратэсту, які да сёння застались 13%, эканамічна незадаволеныя, прыкладна столькі ж, 32-33% гэта электаральныя другі Лукашэнкі і абыякавыя або нейтральныя вся рэшта. Пытанне тут не ў палітычных упадабаннях, а пытанне, што людзі абсалютна розныя і абсалютна па-рознаму думаюць. Таму што, калі мы берем ідэнтычнасць, там нават успрыняццё дзяржавы яно карэнным чынам адрозніваецца. Таму што для адных дзяржава гэта штосьці вялікае, моцнае і важна, для другіх гэта сервіс. Для трэцяй дзяржавы гэта наогул нішто не выяўляе, і дзяржаўнасць не выяўляе ніякай каштоўнасці. Ну, як, напрыклад, для прарасійскіх. Беларуская дзяржаўнасць маецца на ўвазе. І калі такая разбіўка, то можна бясконца марыць, казаць пра змену ўлады ў Беларусі, але давайте проста уявім сабе так. Окей, нават там не 13% прыхільнікаў пратэста альбо свядомых, нават там 25-30, змяняецца ўлада. Праходзяць першыя дэмакратычныя выбары. А як вы думаеце, электаральнае ядро Лукашэнкі, оно будзе галасаваць за прыхільнікаў зменаў? Супрацьлеглых лайкаў? Я не думаю. Верагодна за ўсё яны будуць абіраць кагосьці бліжэйшы да свайго. База нейтральных, яна распаўзецца. Прарасійскія будуць шукаць прарасійскую партыю і так далей. І гэта стварае сітуацыю, яна в Украіне абкатывала шмат разоў. У Беларусі, дарэчы, да гэтага ўсё ішло, каб канстытуцыйная рэформа ўсё ж такі была праведзена раней і у мяккім фармаце, каб, але у гісторыі няма каб та калі,
Аднак першы варыянт канстытуцыі быў гатовы лукашэнкаўскай 19 годзе і маглі правесці ў 19 годзе выбары прэзідэнта, не парламента, тады крышку па-іншаму развівались падзеі. Але у любым выпадку фактар, у тым ліку і Расіі, і фактар палітычнага расколу унутры беларускай нацыі, яшчэ раз, каштоўнасна, ён не дазваляе аб'яднацца вакол нейкай адной ідэі. Зараз фактычна кропкі кансэнсусу ёсць дзве. Не варта беларусам ваяваць супраць украінцаў, і другая кропка — гэта Беларусь мае застацца суверэннай, як сацыёлагі вызначаюць, альбо незалежнай. Гэта ўжо, дарэчы, досыць нармальна, але пытанне: у нас ёсць цудоўны сусед пад назвай Расійская Федэрацыя, якая умее грацца ў электаральную дэмакратыю таксама. І Расія ставіць, не маючы магчымасці увайсці як дамінуючая сіла на палітычнае поле, каб все палюбілі, умоўна кажучы, Крым, яна ставіць на раскол грамадства. Калі, умоўна кажучы, ёсць палюсы магнітаў, альбо палюсы палітычнага поля, які не могуць з сабой адзін з адным размаўляць, то пры змене да дэмакратыі з'яўляецца патрэба у нейкім пасярэдніку. Вось гэты пасярэднік круціць сабака. В Украіне так шмат разоў праходзіла, было некалькі такіх невялікіх партый, які выконвалі такую ролю. Такое праходзіла ў Малдове, такое, в Грузіі зараз крышку па-іншаму. Але гэты алгарытм не новы, і тут нават калі адкінуць Расію, то адсутнасць магчымасці гаварыць адзін з адным, гэта спрычыняе вялікую колькасць альбо вялікія рызыкі проста абвалу Беларусі як дзяржавы. Таму што тое, што мы бачым зараз, гэта, умоўна кажучы, ядро прыхільнікаў Лукашэнкі, напалоханая частка 20-м годам плюс сілавікі. Гэта першае было жаданне: давайте выганем, растопчем, магчыма, нават ці знішчым, ці так далей, прынамсі прыберем з вачэй тых, хто з намі не згодны. Окей, ёсць эміграцыя, ёсць азлабленне з іншага боку. Уяўляем, сітуацыя мяняецца. І зараз, допустим, нельга сказаць, што сітуацыя стабільна на беларускім палітычным полі, што все нормально ў грамадстве. Так, вонкава, унутры Беларусі, за кошт рэпрэсій, все нормально. Цяпер давайте развернем палюсы. Што рабіць з тымі 30%, калі з імі не размаўляць? Тады штурхаецца да знешніх сіл. Гэта можа быць Расія, гэта можа быць хто заўгодна іншы. Да тых, хто, скажем, будзе прасоўваць сваю думку, свае погляды, у тым ліку свае інтарэсы. Гэта агульна. Таму пытанне на пачатку было, што рабіць з нацыяй, склейваць нацыю, шукаць. Так, у нечым склейваць, але пытанне ў тым, што нацыя не можа быць цалкам маналітнай, яна не можа прытрымвацца адной такой магістральнай думкі, што все адно, все адно. Тады гэта не нацыя, рэлігійная секта, даруйце, калі ласка. Пытанне ў іншым. Каб жыць нармальна і прымаць нейкія рашэнні, патрэбна мінімум адна умова — размаўляць. Каб размаўляць, трэба такая рэч, як ведаць, з кім ты размаўляеш, альбо пазнаёміцца. І вось адказ на першае, яшчэ да пачатку стрыма пытанні, гэта, на маю думку, важная рэч — гэта пазнаёміцца самім з сабой. Альбо беларусы маюць пазнаць, што такое беларус. Таму што так, калі мы берем выступ Александра Лукашэнкі, то там ёсць беларускі народ, там некі цудоўны, працавіты яшчэ некі, сябруе з рускім народам, але ў нас свой шлях, свая дарога, мы, маўляў, малацы. Окей, берем іншы бок. Беларусы, беларускі маюць штосьці зрабіць, што мы не ведаем, і гэтак далей. Але мы маем палітызаваныя палюсы, і мы маем абыякавых альбо нейтральных, і мы маем эканамічна недовольных, якія, дарэчы, адпалят ядра пратэсту. Калі ты хочаш з нейкім размаўляць, ты мусіш хаця бы пазнаёміцца. Ты мусіш ведаць, з кім ты размаўляеш, хаця б імя, гэтак далей. Тое ж самае ў грамадстве. Калі ты камунікуеш і прасоўваеш нейкія палітычныя наратывы, палітычныя канструкцыі, ты мусіш ведаць, хто такі твая мэтавая група. І тут, дарэчы, таксама вельмі цікава яшчэ адна з'явілась, пашлі дыскусіі ў сувязі з
са знікненнем часткі знешняга фінансавання, маю на ўвазе USAID. Адпаведна, загаварылі, пашлі дыскусіі. Сёння глядзеў на Deutsche Welle дыскусію. Што такое гранты, ці добра гэта, ці кепска. І от на Deutsche Welle, а якая ваша аўдыторыя, як вы ацэніце сваю эфектыўнасць, аднаго з карэспандэнтаў. І от было, што нас все яшчэ глядзяць, гэта класна, гэта наша эфектыўнасць. Але з іншага боку было такое, што вот, маўляў, у нас ўжо 1 мільён беларусаў з'ехала, і от з іх хтосьці жыве кепска, хтосьці добра. Разумееце, вот вельмі важны такія пазначкі ўжо станам на сёння. Таму што калі ты хочаш зменаў, ты ведаеш, якая колькасць людзей думае як ты. Якая колькасць людзей думае амаль як ты, і яны могуць тэарэтычна цябе падтрымаць. Што хвалюе тых, хто нейтральны, і як думаюць твои апаненты. Гэта першае, што трэба ведаць. Калі ты хочаш апеляваць, атрымаць зваротную сувязь ад нейкай аўдыторыі, ты мусіш хаця бы ведаць колькі. Вот давайте з пункту гледжання, такі як склеваць і так далей. Першае і ключавое. А што сябе уяўляе сёння беларуская нацыя? Як у Беларусі, так і за мяжой. Нават з пункту гледжання колькасці і аб'ёму дыяспары. Таму што ёсць ацэначныя лічбы. Окей, у нас ёсць... Спачатку казалі 300 000, пасля казалі 500. От сёння ўжо пачуў 1 мільён. Спадарства. Вызначыць колькі вельмі лёгка. Людзі ўжо даўно не жывуць, скажем так, на візах і на нелегальным, нейкім чынам легалізуюцца. Статыстыка ў краінах Еўропы ёсць. Вот пагадзіцесь, нават калі з пункту гледжання міграцыйнага цэнтра можна ж взяць гэтую статыстыку, правда? Пасля вызначыць, якая частка з тых, хто знаходзіцца на тэрыторыі Еўрапейскага Саюза, ёсць палітычна матываванымі перасяленцамі альбо мігрантамі, а хто паехаў проста зарабляць. Гэта розныя інтарэсы. Які ёсць бізнес, якія супольнасці і так далей. І як хаця працаваць з людзьмі па-за межамі Беларусі. Ты ўжо тады ведаеш сваё электаральнае поле альбо сваю мэтавую групу, і ты можаш з імі гаварыць, таму што далёка не ўсе ёсць прыхільнікамі, назовем так, дэмакратамі. Ты, хто проста зарабляе, ганяе фуры, ну да, ім не падабаецца, што Беларусі, таму яны працуюць за мяжой, але пры гэтым, ну, наўрад ці яны гатовыя з прыдыханнем узгадваць там віленскі ці варшаўскі офіс. Але гэтым людзям штось не падабаецца, вымушана працаваць за мяжой. З імі можна камунікаваць, правда? Гэта першы крок. І тут, дарэчы, вяртаючыся да гранту, гэта таксама зваротная сувязь, і гэта таксама фінансаванне. Калі ты ведаеш, колькі людзей, тваіх суайчыннікаў жыве ў нейкай краіне, і плаціць падаткі, ты ведаеш, ці можаш ты, вот, напрыклад, як Польша, ёсць некаторых еўрапейскіх краінах, так званыя падатковыя адлічэнні на сваю дзейнасць. Ты ведаеш, ты можаш, ну, прынамсі, спрабаваць прарэкламавацца, каб гэтыя грошы шлі табе. Першыя званочкі ўжо былі, гэта, дарэчы, добра. А гэта наконт не толькі гэта пра грошы, гэта сярод іншага і пра тое, што ёсць зваротная сувязь. Калі ты хочаш выйсці ўнутр Беларусі, чым думаць? Ты ж самае, яшчэ раз, наборы от ключавых каштоўнасных вот таких вот канструктаў, яны апісаныя, напісаны раз на 2 гады. Гэта, дарэчы, тое, чаго няма ў украінцаў. Няма тут такога глыбокага даследавання па ідэнтычнасці. Дарэчы, тое, што толькі зараз, калі певень клюну пачалі глыбока рабіць па Малдове, у Беларусі гэта ёсць. Адпаведна, ты глядзіш, што цікавіць людзей, чым яны давольны ці недавольны, і прапануеш гэта. Па механізмах дастаўкі, я ўжо пра гэта казаў, ёсць каналы, ёсць магчымасці данесці інфармацыю. Галоўнае, што ты ведаеш, каму кажаш, і ты гаворыш той мовай, тымі словамі, якімі людзі гатовыя пачуць. Так, гэта наступіць на гарлянку ўласнай песні. Гэта магчыма абмяркоўваць рэчы, якія могуць не падабацца табе самому, уступаць в дыскусію. І плюс расстаўляць прыярытэты, для чаго ты працуеш.
І гэта тычыцца, дарэчы, абодвух бакоў. Таму што вот так зараз пачалі гаварыць пра нейкі образ будучыні, што трэба прапаноўваць пазітыўную павестку з абох бакоў, таму што образа, што будзе з Беларусі, што мы будзем рабіць з Беларусі, няма. Але адказваць на актуальныя пытанні, ну нават з пункту гледжання беларусы мабільныя, як мы бачым, скажем так, развіццё, ну проста руху грамадзянаў праз межы. Ёсць рэальная праблема, прычым як для дыяспары, так і для тых, хто беларусы. Калі ласка. Але спрабаваць нейкім чынам. Ну, было, дарэчы, буду і хваліць і, умоўна кажучы, хаяць актыўнасць, якую вядзе спадар Лебедзь, калі як бы там не было, ён спрабаваў камунікаваць, што так штосьці там з Ціхановскага вырашалі, што Літва працягнула, адцягнула поўную забарону на в'езд аўтамабіляў на беларускіх нумарах. Окей, пракамунікаваў. Гэта ўжо добра. Ну, дарэчы, у Фейсбуке гэту групу сваю ён камунікуе рэгулярна. Але гэта добра, гэта большая актыўнасць, спроба зачапіцца за нешта. Але паралельна з гэтым вот пытанне расстаноўкі прыярытэтаў. Яшчэ раз, калі ты хочаш змяніць, ты гаворыш пра важнае. Вот цяпер 5 дзён даўніны адмыслова адкрыў гэты пост, паглядзіце, калі ласка, каму гэта бяспечна. Рэзалюцыі еўрапейскага парламента па Беларусі і так далей. І падчас сустрэчы таксама абмеркавалі ўзаемадзеянне ў фармаце міжпарламенцкай групы па ўкраіне ЮФОЮ супрацу над пазітыўнай альтэрнатывай для новай Беларусі. Ну вот класна будзе. І ў дужках, у прыватнасці, праект закона аб роўных магчымасцях для жанчын і мужчын. Хлопцы, дзяўчаты, вы рэальна лічыце, што гэта прыярытэт? Калі я лезу на сайт вось гэтай, скажем так, новай канстытуцыі, там ёсць праекты законаў. Ёсць праект закона аб упаўномочаным правах чалавека, ёсць аб месцам самакіравання, аб урадзе, прэзідэнце, ёсць праект статута Сойма і сам праект канстытуцыі. Група працуе, як там напісана, з 22-го года. Гэта все, што нарадзілі? А як будуць падаткі? А што з сацыяльнай сістэмай? А працуе она ці не працуе зараз? Вот сёння мне задавалі пытанне па той же самой дамове аб гарантах бяспекі між саюзнымі дзяржавамі. Давайте так, яна на сайце Дзяржаўнай думы, Рады Федэрацыі, она з'явілась учора. Хто-нибудь з топавых спікераў яе ўжо пракаментаваў? Нават палітычных. А гэта тое, што людзей можа хваляваць. Гэта наўпрост кранаецца. Гэта называецца палітычная камунікацыя. Наступная дыскусія, так? І паверьце мне, неўзабаве яны, скажем так, пачнуцца і з таго боку, якраз такі нават з лукашэнкаўскага лагеру будуць адказваць і будуць ісці на штосьці кшталту дэбатаў. Але не ў фармаце, што вы злачынцы, не вы злачынцы, у фармаце проста выцягнуць на размову пра будучыню. Тое, што людзей цікавіць. Канкрэтныя тэмы, якія паказваюць, што нам трэба, па-першае, трэба размаўляць адно з адным, а другое, трэба прыходзіць да некага кансэнсуса або нейкіх кампрамісаў. Таму што калі без гэтага, калі кожны замыкаецца скажем так, у сваім доміку, у сваёй ракушкі, ну, у такім выпадку, прашу прабачэння, але палітычная сістэма Беларусі, она будзе, мягка кажучы, у дзіцячым стане, нават, калі не сказаць, у зародкавым, нават пасля нейкіх зменаў. У нас будзе Лукашенко 1, 0, 2, 0, 3, 0, ну, што называецца, палітычную сацыялізацыю шмат хто прайшоў ўжо пры Лукашэнку. Што мы, дарэчы, бачым на прыкладзе офіса са спробай зрабіць, скажем так, тую ж самую міні-адміністрацыю прэзідэнта. І от размова гэта адно. Другое, пры гэтым я застаюсь аптымістам, у тым ліку за кошт таго, што змяняюцца знешнія абставіны. Таму што будзе мяняцца і будуць зменьвацца варункі вакол Беларусі раз, будзе дынаміка такая ці іншая вакол вайны в Украіне, і ёсць пытанне адсутнасці часткі фінансавання і, магчыма, змены прыярытэтаў, дакладней, змены прыярытэтаў. Гэта вельмі важна.
Таму што для апанентаў Лукашэнкі гэта пытанне перайсці на якраз таки шукаць сваю аўдыторыю, то, пра што я сказаў, і атрымаць зваротную сувязь. Таму што ў грантавым конкурсе ты проста пішаш справаздачку. А тут нет. Тут альбо шукаеш грошы, збіраеш грошы, альбо проста глядзіш, колькі адрэагавала на цябе людзей, якія ёсць твоёй мэтавай групы. Менавіта весці размову. З другога боку, іншая частка, яны паспрабуюць таксама перацягнуць назад, вярнуць і гэтак далей, стварыць нейкія, от я не дарма казаў пра Канапацкую, таксама стварыць нейкія свае праекты, якія будуць выцягваць на поле бліжэйшае да Лукашэнкі нейкім чынам таксама шваць, але на сваіх умовах. Але покуль магніты, вось гэта полюсы магнітаў, яны між сабой не камунікуюць і не будуць камунікаваць, то грамадства атрымаецца проста разарваным. І выходзіць на іншыя групы, той, хто выйдзе першы, ну ён атрымае перавагу. Я не кажу зараз, што давайте все даруем і гэтак далей. Не. Але камунікаваць складанае пытанне. Камунікаваць пераходнае правасуддзе. Нават датычна чыноўнікаў, таму што ёсць заявы, напрыклад, таго ж самого Франка, вось яшчэ што. Окей, ёсць нейкі, скажем так, здаровая частка чыноўнікаў, з якімі мы будзем працаваць. Окей. А як вы будете аддзяляць? А што з міліцыяй, што з іншымі? Гэта трэба камунікаваць, спадарства. Пра гэта трэба думаць. І людзям патрэбна канкрэтыка. Вось гэта якраз такі сшывае. З іншага боку, калі для Лукашэнкі тая ж самая, скажем так, сітуацыя. Таму што мы будзем жыць лучше. Лучше, чым кто? Лучше, чым когда? Тут той же самы вакуум. І калі вакуум з двух бакоў, то ў гэты вакуум влазяць трэцяй сілы. Яны будуць влазіць. Таму проста станам на сёння так, хутчэй за ўсё, з адным трэба будзе нейкім чынам адпетляць, каб Лукашенко застаўся пры ўладзе хаця б на пару годзікаў, яны будуць рабіць, спрабаваць знайсці нейкія выхады і на еўрапейскі союз, на ту ж самую краіну, пры гэтым застаючыся ў жахлівай залежнасці ад Расіі. Другім трэба будзе знайсці сваё месца ў палітыкі ў будучыні. А вось вам новыя умовы. І ў гэтых умовах пытанне не хто сядзе за стол перамовы там у вузкім кабінеце, а пытанне, хто будзе камунікаваць з насельніцтвам. Якраз такі тут у аднаго боку ёсць перавага, гэта тэлевізор, прапаганда, гэтак далей, і рэпрэсіўны апарат, у другога боку ёсць, у тым ліку, альтэрнатыўная крыніца данесення інфармацыі. Той ж самы TikTok, і YouTube, і Telegram, і іншыя механізмы. Але і ў адным і ў другім выпадку пытанне напаўнення. Калі яго не будзе, ну... І сшыўка гэта не за кошт таго, што мы добрыя. Яшчэ раз паўторю, сшыўка гэта канкрэтыка. Канкрэтыка, што мы будзем рабіць, альбо камунікацыя па складаных пытаннях. Нават па пытанні, ці можам мы, беларусы, дамовіцца адзін з адным. Па пытаннях, як я ўжо казаў, пераходнага правасуддзя. Калі вы хочаце зачапіцца за нейкія грошы ў будучым, у тым ліку фінансавання палітычнай ці грамадскай дзейнасці, пытанне знешняга гандлю, пытанне падатковай сістэмы. І гэта не бясконцыя сустрэчы дзесьці альбо ў Расіі, альбо ў Еўрапейскім Саюзе. Гэта пытанне канкрэтнае. Пытанне закрытасці дакументаў. Чаму падпісаная дамова, скажем так, не апублікавана? Чаму публікуюць маскалі? Прычым гэта можна падаваць у тым ліку цалкам нармальна, нават з пэўнай доляй гумару. Бо, напрыклад, калі аналізую беларуска-расійскі гандаль, так, в Беларусі шмат што там пад грифам ДСП. З адкрытых крыніцаў не возьмеш. Бераш расійскую ведомасную статыстыку, вуаля! Альбо береш статыстыку Еўразійскага банка развіцця. Ну, гэта таксама. Ну, то так, то лірычнае ступені. Але у нашым выпадку ключавое гэта якраз такі пачынаць размову людзей з людзямі.
Так, пакуль завочна, пакуль просто інфармацыйнымі, ну, альбо правакацыямі, альбо інфармацыйнымі інтэрвенцыямі. Але перастаць гаварыць, што вот што альбо там у нас ёсць беларусы ворагі, вораг палітычнай сістэмы. Варожа можа быць ідэалогія. И перестать обогульнять, что вот или белорусы это русские там со знаком качества или что-то еще, или вот есть белорусы и белорусские. Конкретные группы. Тому алгоритм подшиванию вельми прост. Вывучить, хто, як думае, якіх поглядаў, каго што хвалюе, і просто хаця б прапановваць штосьці па гэтых ключавых пытаннях, хаця б просто абмяркоўваць і выцягваць другі бок на гэтае ж самае поле, на гэтае ж самае пытанне. Бо калі гэтага не зробіцца, то калі не пачнем размаўляць адзін з адным, ні пра якую сшыўку не можа быць гаворкі. І калі самі беларусы не дамаўляюцца адно з адным, то гуляюць знешнія сілы. Все адно адкуль. Таму што з усіх бакоў свету яны будуць казаць, што яны за мілае, белае, пушыстае і добрае. І ў дадзеным выпадку якраз такі гэта мяч, скажем так, альбо мячы па абодва бакі палітычных барыкад. Таму што без гэтага, ну, даруйце, калі ласка, магчыма, сумбурна, але просто реально накіпела, без гэтага цяжка. Ну і нарэшце паслядоўнасць, таму што калі той, хто хоча нейкім чынам выйсці, ён на людзей і я разумею, што кажу банальныя рэчы, выйсці на людзей і спрабаваць нейкім чынам выцягнуць камунікацыю, знайсці прыхільнікаў, ну, рабі канкрэтыку, прапануй канкрэтыку. Калі сказаў, то рабі. Ну, неяк так. Прашу прабачэння, калі хтосьці разлічыў на нейкія гатовыя алгарытмы, але гэтых алгарытмаў няма. И вот тут уже одразу: Матерь Божия, товарищ, ты ж кеш призывать диалога между насильниками и жертвами, хз чего? Вашу мать. Я закликаю не до диалога между насильниками и жертвами. Я закликаю до диалога между белорусами и белорусами. Я закликаю до того, как думать. Коли ты хочешь выиграть выборы, окей, сбоку оппозиции, то ты хотя бы ведай, кто твоя метовая группа, ты хотя бы вывучи. Ты ведай, что их хвалюе. И поднимай гэтая тема, не про равноправие мужчин и женщин. Ты кажи, як ездить праз межу, яка буде соціальна політика, що ти пропонуєш по податках. Кого ты посадишь, решт, кого не посадишь. Размовлять с людьми. Тому що в одворотному випадку, окей, сподіватися на доброго дядю, там, ті Байдена, ті когось ще, хто принесе в Білорусь демократу і приведе вас до влади. А 30% прихильників Лукашенка, що з ними робити? Альбо ти їх переконуєш зараз і спробуєш переконати, що треба розмовляти. Треба, скажем так, погоджаться хотя бы на ключевые тезы, что Беларусь там незалежная и так далее. Ну, альбо даруйте в таким выпадку рыхтовать себе спокойно место ці на раздел краины, альбо, грубо кажучи, действия в миграции. И то же самое до другого боку. Потому что теория отмовы частки громадства, она приводит до примитивизации громадства. И потраплению залежности. Рано ці позна социального выбуху. Еще раз спробую патлумачыць вельмі проста, что вакол ситуация меняется. И так в Беларусі хочем мы таго ці не хочем, хоча Лукашенко таго ці не хоча, але будзе ціск на транзит улады. Я перакананы, што гэты тэрмін ён не можа дасядзець до конца. Альбо ему будзе вельмі цяжка.
Каб дасядзець яму трэба будзе змяніць сістэму так, што ён сам зменіцца. А дзядзька ўжо не ў тым веку, не ў тым узросце. І на гэты момант хто з кім як будзе размаўляць, хто з кім як будзе працаваць. Альбо ты працуеш з грамадствам і прыходзіш ужо на падрыхтаваную глебу, прычым для абодвух бакоў яшчэ раз. Для атачэння Лукашэнка, калі хоча усядзець, для апазіцыі, калі хоча прыйсці да ўлады. Альбо дзяржава развальваецца, гаспадарства. І гэта не гвалтаўнік і ахвяра. Гэта пра палітычныя працэсы. А што датычна пакарання віновных, ну так окей. Катэгорыя, крытэрыі. Калі хочаце, пераходнае правасуддзе, ўжо гэта 4-й раз паўтараю падчас стрыму. Уже 400, якой халеры я зняў 2 роліка пра пераходнае правасуддзе, прапаноўваючы варыянты. Я не маю палітычных амбіцый, не збіраюся ісці ў палітыку. А у нас есть купа дарадцаў па правовых палітычных пытаннях, якія зрабілі роўным рахункам 0. На эмоцыях можна падняць адзін раз, эмацыйная мабілізацыя, пасля будзе адкат. Але на эмоцыях падымаюць, каб навешаць лапшу на вушы. Яшчэ раз, з абох бакоў. Прошу прабачэння. Цяпер паехалі адказы на пытанні. Так, пан Дмітрый, то бок, ну, пра кропкі, то бок, прыводзіць у прыклад, што Стапеня казаў, што беларусы хочуць чарговага, што называецца, бацьку, і каб стабільнасць, шматвектарнасць і так далей. І запытацца, які стаўпы нацыянальнага кансэнсусу. Ну, па-першае, ключавы стаўп – гэта беларусацэнтрычнасць, яе можна прапанаваць. Другі стаўп – гэта у тым ліку тое, што сёння выкарыстоўвае той же самы Лукашенко, каб стабілізаваць сваю сітуацыю. Гэта не вайне, альбо дыстанцыяванне ад вайсковых канфліктаў. Трэцяе, роўная супраца з усіма на пачатку. За выняткам дзяржаў, які несуць небяспеку. Гэта азначае без увахода ў канфлікты, без лішніх прычынаў. І гэта не нашмат адрозніцца ад рыторыкі абодвух бакоў. Проста напаўненне рэальным зместам. І чацвёртае, гэта ключавое, што людзей слухаюць і прымаюць нейкія альбо рашэнні, альбо нейкім чынам дзейнічаюць у адказ на пачутае. Вось гэтага няма. І ключавое у пошуку, скажем так, каб склейкі нацыі, для таго, каб пачаць любую палітыку па склейцы нацыі, там, і так далей, па пераадоленню канфлікта, ты мусіш вызначыць межы, от умоўна кажучы, калі альбо час праходзіць, альбо канфлікт, якім чынам будуць называцца, вызначацца вінныя ў парушэннях, на якім узроўні будзе адбывацца ўзаемнае прабачэнне, ўзаемнае дараванне, гэта называецца пераходнае правасуддзе, ад пэўнай межы. Якія крытэрыі, як зрабіць так, каб гэта не паўтарылася. Але гэта трэба камунікаваць. Калі ты хочаш перацягнуць сябе частку чыноўніка, ты мусіш паказаць, што вот дасюль табе нічога не будзе, таму што ты проста выконваеш свае абавязкі. А вот перагнуў паліцу, тады да, тады дрыбеш. І гэта не пытанне нацыянальнага кансэнсусу, скажем так, каб все думалі адно, гэта пытанне дыялога ўнутры краіны. І гэта пытанне выхаду на хаця больш-менш эфектыўную палітычную камунікацыю з рознымі групамі насельніцтва.
Ігор, пракаментуйце апошні ваенны пагадненне Лукашэнкі Пуціна, военной базы Российской Федерации на 10 гадоў, наколькі все фігово, а навошта Лукан такое падпісаўся? Ну, у рэальнасці гэта дакумент фіговы, калі браць для Беларусі, таму што так ён дае магчымасць для России размяшчаць свае войскі і так далей. Будзе ратыфікаваны тэкст, я пройдусь конкретно по пунктах, ну але у дадзеным выпадку гэта адзін з засцерагальнікаў Российской Федерации, каб Беларусь не выскачыла з яе арбіты. Другі засцерагальнік тут таксама хочу нагадаць, гады 3 таму падымаў у роликах тэму рэструктурызацыі расійскіх даўгоў і казаў, што ключавы крэдыт там і па беларускай АЭС і крэдыты міждзяржаўныя яны рэструктурызаваліся з выплатамі з пікам выплат з 25 по 27 альбо 28 год. Вот якраз таки гэты час настаў. Таму ў бліжэйшыя пару год мы будзем плаціць вельмі шмат адной Расійскай Федэрацыі. І паралельна з гэтым ёсць, напрыклад, па АЭС падпунктик, што пратэрміноўка аплаты можа спрычыніць патрабаванне выплаты ўсяго цела крэдыту у тэрмін некалькі месяцаў. Таму гэта фінансавы назовем так інструмент, якім Расія трымае Лукашэнку за жабы. Але з іншага боку, калі мы гаворым пра апанента Лукашэнкі, гэта той же самы інструмент або тыя ж самыя тэзы, якімі можна размаўляць у тым ліку в Европе, што у пошуку падстрахоўкі на такі выпадак пры умове транзіту альбо змены ўлады. Просто неабходна знаходзіць агульныя пункты супадзення наконт агульнага плану развіцця беларускай нацыі. Гэта Алесь. Так, кропкі кансенсуса. Немагчыма, каб все думалі адно, але шукаць кропкі кансенсуса. І гэтыя кропкі падсвечваць. Таму што кропка кансенсуса, калі яна ёсць, яна паказвае, што ты такі ж самы, як я. Вот Алесь вельмі добра выказаўся, прашу прабачэння, калі я досыць сумбурна у першай палове стрыма, але гэта так. Але для таго, каб знайсці кропкі кансенсуса, трэба ведаць, што людзі думаюць, трэба выцягнуць на дыялог. Глядзець на зваротную рэакцыю. Нават в умовах рэпрэсій, абмежавання доступу да інфармацыі, абмежавання зваротнай рэакцыі, ты просто глядзіш хаця б на твои прадукты, што зайшло, што не зайшло. Просто фактычна закідваць ідэі. Как вы думаете, станет ли Зенон Поздняк после смерти, по версии российской программы, чем-то вроде Бандеры по аналогии с Украиной? Не думаю, я думаю, что яны будут, скажем так, ну, это будет такая пужалка, але не шмат часу прайшло, таму наўрад ці. Это то же самое, как Черновол в Украине, он не стал такой пужалкой, хутчэй спрабуюць замаўчаць. Як вы ставіце да фігуры Надежды Абрамовай, руководителя Союза беларускай моладзі 40-е? Ну, гэта сам СБМ, гэта была досыць цікавая арганізацыя. Так, яна была цэнсавана немцамі і так далей, але як бы там не было, гэта было каля 40 тысяч маладых людзей. Таму тут ёсць свая спецыфіка, і гэта пытанне таксама, дарэчы, адна з кропак нацыянальнага кансенсуса, гэта пытанне гістарычнай памяці, што спроба раздзеліць гісторыю на добрую частку і кепскую, не ўспрымаючы все, што было, гэта прызводзіць да таго, што частка людзей яна перастае верыць дамінуючай групе, якая прапануе сваю версію гісторыі. Нармальная гісторыя, яна упітвае ўсё, як слаёны пірог. Таму так, это частка нашай гісторыі, хочаш ты таго ці не хочаш, і яна існуе. Былі ідэалісты, былі служакі ў Саюзе беларускай моладзі, былі патрыоты, былі тых, хто апынуўся там выпадкова, але гэта цікавая, адначасова трагічная гісторыя. Тое ж самае па Гадлевскаму, хаця Гадлевскі больш шматгранная, скажем так, фігура, ўсё ж такі чалавек, які спрабаваў заснаваць і развіваць асобна ўзяты палітычны праект, рэзка беларусацэнтрычны, гэта было цікава. Васюра, злачынец і все. Игорь, как вы думаете, Зенон и его ресурсы получали деньги от USAID? Мне все одно. Вот поверьте. Я у кожным відео кажу дякую спонсорам на YouTube,
подписчикам на Patreon. І, в прынцыпе, калі мне хтосьці кажа, што для развіцця YouTube канала патрэбны там шалёныя грошы, ну, калі гэта канал аднаго чалавека альбо групы, ну, прашу прабачэння, у меня была адзіная інвестыцыя, гэта вебка. Мне падарыў сябра. Все. Вся рэшта гэта ўжо даходы з рэкламы з гэтага YouTube канала, то, што дапамагаюць на Патрэоне і так далей. Калі тебе ёсць жаданне штосьці сказаць, ёсць час, ну, знойдзеш і рана ці позна, у тым ліку і фінансавы, скажем так, вынік атрымаеш ад сваёй працы. Какой разряд нести людей, которые участвовали во всем в 2020-м, и сейчас очень сожалеют, потому что в 2019-м все было хорошо, сейчас мы потеряли все, начинали жить с нуля в других странах. Ну, слухайте, а навошта людей уносить по разряду? Это группа людей, которые пэўнай мерай думаюць. Бачыце, вы тое, пра што я казаў, вы самі выделілі пэўную групу. Калі людзі вымушаны былі выехаць, аказаліся ў эміграцыі ў складанай сітуацыі, так на 3-4 год накрывае. Гэта незалежна ад прычынаў выезду. Асабліва, калі ёсць нейкія умовы, якія неспрыяльныя. З гэтымі людзьмі трэба размаўляць, трэба працаваць. Урэшце рэшт, нават тыя ж самаапазіцыйныя структуры маюць вызначыцца, дзе ў якім накірунку іх мэтавая група. Мэтавая група можа быць эміграцыя, дарэчы, і дыаспара часткова. Але не спрабаваць загнаць всіх в одно. Прычым, калі казаць пра дыаспору, гэта можа быць мэтавая група, якая можа фінансаваць дзейнасць, каб вярнуцца. На мой погляд, для супраціў унутры Беларусі будзе сфармавана толькі ўнутры Беларусі. Так яно і будзе сфармавана, да. Ой, давно пора размежеваться, ставить Брест, Гродно, районная отдельная страна, и Батик вышвырнут на восток. Окей, цудоўна, да, давайте разделим. Только забываем, что Берасці значная частка с пункту гледжання русификации, это вынікі российской политики. Город Берасці оказался значно больше русификован, чем навакольные города. Это так, дарэчы. Тому вот я спадзяюсь, что гэты так званы Грыша Шарапаў, натуральна, што все тут под нікамі, што гэта такая правакацыя, спроба пажартаваць, ну але даруйце, гэта не смешна. Таму што, окей, калі ты прапануеш альтэрнатыву Лукашэнку, што мы атачэнне якога схіляецца, што выгнаць значную частку насельніцтва гэта добра, і ты прапануеш зрабіць тое ж самае пры змене ўлады, ну а чым ты адрозніваешся? Там ліку у такім выпадку для самой Беларусі, як краіны, для беларусаў як нацыі, нічога не зменіцца. Просто адна шыльда зменіцца на другую. Плюс памяняецца на мінус, а механізмы застануцца тымі ж самымі. То же самое вот в феде людей, которые участвовали в революции тапок, нужно отнести к категории лохи. Другими словами, невероятно не поверили русским мне. У Беларусі, дарэчы, адбылася адна вельмі каштоўная рэч у 2020 годзе. Яшчэ раз, ты, хто мяне глядзеў, яны памятаюць, што я быў песімістам наконт перспектывы па пратэсту ад пачатку. Я досыць часта рэзка выказваюсь пра апазіцыйных лідараў, ну, таму што даруйце, калі ласка, баліць. Калі можна зрабіць, можна з гэтага зрабіць падмурак на будучыню, але ну, робіцца як робіцца, назовем гэта так, каб нікога не абражаць. У Беларусі традыцыйна былі, калі браць грамадства, ну, як мінімум дзве групы насельніцтва былі традыцыйна апалітычнымі. У тым ліку адна з групаў, якая мае, яна мае, не то што мела, яна мае фінансавы рэсурс, гэта вот новая ўзніклая група гарадскі сярэдні клас, якая была ядром пратэсту 2020 года. І гэтыя групы, яны сталі цікавіцца палітыкай. На пачатку за страх у 2020 годзе, а пасля таму, што частка з гэтай групы атрымала, што называецца, в зубы дубінкі. І тое, што зараз Лукашенко быццам бы вонкі там выглядае, там стабілізаваўся, намаляваў себе амаль 90%, окей, але цікавіцца палітыкай гэтай групы не пераставалі. І прыхільнікам Александра Григорьевича яны не сталі, таму што з таго боку ёсць вакуум, адказаць няма чаго.
І біда Беларусі, трагедыя Беларусі, што з другога боку, які меў быць бы іхнім бокам, іх аднадумцамі, таксама вакуум. Размова пра беларусаў і беларусак у агуле без канкрэтызацыі. І ў выніку, да, гэтыя людзі лагічна думаюць абое-рабое. І, на жаль, для краіны гэта мала што добрага дае. Мне Дмитрий еще уже пару лет рассказывает про reconciliation, лет что-то там в Руанде, типа Беларуси надо будет это пройти. Но пойдет ли, учитывая, что в РБ только одна сторона пострадавшая? Слухайте, пытание такое, что коли ты хочешь при змене державного, по-перше, коли ты хочешь стабильной улады, незалежно от того, з якого боку ты пришел, ты вымушаны будешь коммуниковать з усіма групами. Таму якраз таки рано ці позна Лукашенко пачне стымуляваць стварэнне ліберальных, быццам бы дэмакратычных праектаў, каб нейкім чынам стабілізаваць сітуацыю. Натуральна, пад уласным уплывам альбо неапазіцыйных яму рэзка. І гэта ізноў-такі паўторю пра Ганну Канапаску, ну можна яшчэ некалькі іншых прозвішчаў назваць. Але пытанне ў іншым, што пошук механізму дыялогу ўнутры грамадства, яшчэ раз раздзяляць дыялог між людзямі і размова з грамадствам палітычных актараў з рознымі групамі грамадства, гэта крышку іншае, чым усебеларускі народны сход, дзе адзін гаворыць, астатнія слухаюць, альбо размова за закрытымі дзвярыма і пасля заяў мы што-то парішалі, а вам тут жыць. Да, такі дыялог будзе патрэбен. Пераход на правасуддзе будзе патрэбна. Ну, просто приведу приклад с одного с виду. Окей, у нас больше за 130 тысяч милициантов. Мы вырашаем, что все они злочинцы. Да? Окей, цудоўна. Мы их выгоняем без права працаўладкавання, частку спрабуем посадить. Але калі ты выганяешь, скажем так, усю сістэму дэпартамент выканання пакаранняў і всю міліцыю, а хто будзе ахоўваць тыя самыя вязніцы, які ты збіраешся пасадзіць сваіх апанентаў? Ну, задачка на логіку. Для тых, хто жадае памахаць шашкай. А далей мы маем каля 30 тысяч следакоў. Частка з іх, да, навінная, яна здзекавала з людзей. Частка сумленна, што называецца, выконвала загады па фальсіфікацыі, частка проста працавала супраць звычайнага крымінала. Окей, але всіх пад одну гребенку, давайте. Ты выкидываешь на улицу 30 тысяч асобаў, які маюць досвед, практычна досвед аператыўна-расшуковай дзейнасці. Калі ім няма куды уладкавацца працаваць, куды ім ідуць? Крымінал. І ты атрымліваеш крымінальныя групоўкі, якія ведаюць, як працуюць праваахоўныя органы. А хто іх будзе лавіць? Freedom House правядзе паліцейскіх, вашу маць. USA ідзе ахоўніка ў вязніцы? Ці European Down for Democracy? Там гаспадарству трэба проста як мінімум думаць. Да, в Руанде было значна цяжэй, чым Беларусі. Таму што там вырезалі, але праз гэта не прайшлі. Ігор, мені здається, чи поточна сегментація білоруської громадськості схожа за пропорціями на українську ситуацію кшталту 2004-2014 років. Ну, я б сказав, що це сегментація близько 12-13 років в Україні. І відповідаючи вам, я колись вже наводив приклад, що в чомусь білоруське суспільство, якщо брати теперішній стан українських областей, схоже за структурою, за настроями на Полтавську область. Але в Білорусі є один дуже цікавий момент з точки зору, який дає певні позитивні надії або
підґрунтя для позитивних розрахунків це значно нижчий поріг патерналізму. Це означає, що значна більша доля населення, вона вважає, що вони самі є господарями свого життя, самі відповідальні за рівень життя, за рівень свого життя, своїх близьких, своєї родини. І в тому числі за свій життєвий успіх. Тому в такому форматі так це дає певний плюс, тому що є за що зачепитися на переходному етапі, тому що переходний етап в будь-якому разі він супроводжується деконструкцією старих механізмів, в тому числі частково соціальних або політичних, принаймні політичних комунікацій, і запровадженням нових. І от коли одне вже не працює, друге ще не запрацювало нормально, тут ключовим є наскільки велика доля людей, які не є носіями патерналістських наративів. І в Білорусі така доля достатньо велика, тому з точки зору переходного періоду це дає надію, що його можна скоротити як по часу, так, з другої сторони, що він може пройти достатньо, відносно легко. Кизим подал отставку. Что это значит? Ну, тут питание не только Кизим. Давайте поглядим еще. Так. Будет прогноз по Беларуси. Это праз 2 тижні. А поки что я закину такую думку. Варто приглядаться до змены персоналей, структуры и узроўня прадстаўніцтва цэлага шэрага дыпламатычных прадстаўніцтваў і дыпламатычных структураў, якія працуюць у Беларусі. У Кізіма є персанальныя з аднаго боку прычыны, а з другого боку гэта можа быць часткай агульнай хвалі зменаў, якія ёсць вакол Беларусі. Пакуль скажу так. Але на дадзены момант так, статус спецпрадстаўніка па Беларусі, ён персанальны. Кізім сыходзіць з дзяржаўнай службы, статус вакантны, дакладнейшы, ён можа ўводзіцца зноў-такі пад канкрэтную персону. Зараз прадстаўніка па кантактах з беларускімі дэмакратычнымі сіламі у украінскім МЗС пакуль што не будзе, калі не будзе новае прызначэнне праз тыдзень. Вы просто недооцениваете магчымасці беларускай ідэалогіі. Ну, якраз такі, калі беларускую ідэалогію ўспрымаць як тое, што усмоктвае ў сябе розныя плыні і аб'ядноўвае, а гэта, дарэчы, досыць блізка да ўспрыняцця значнай часткай беларусаў сябе ў гэтым свеце, то наадварот я цвяроза да гэта ставлюся. Я працую за мяжой, але неверагодна не дам мне грошы, таму што яны пойдуць на каштоўны гадзіннік вячоркі. Разумееце, пытанне тут з аднаго боку так, офісы, все іншыя, яны напартачылі канкрэтна. Але з іншага боку, тут пытанне ў тым ліку даверу. От важная вельмі тэма, бо тыя, хто за мяжой, яны зараз могуць фактычна стаць прычынай і крыніцай і асноўным фактарам, які прывядзе да зменаў у тым ліку характару дзейнасці часткі апазіцыйных групаў за мяжой Беларусі. Пры адной умове. Гэта так, на пэўным этапе все ж такі данаціць, але пры змене падыходу. Таму што калі ты даеш свае грошы, заробленыя сабой грошы на нейкі прадукт альбо нейкую дзейнасць, ты мусіш бачыць рэзультат. Праз пэўны час. І гэта азначае, што табе мусіць казаць канкрэтку, на што гэта пайшло, і мусіць справаздачыцца. Так, а Лукашенко припомнить ягонае слово з 2020 года, калі ён казаў, што амерыканцы спадрожна кіруюць пратэстамі. Ім такое не прынята звяртаць увагі падчас наладжвання взаемаадносін. Разумееце, пытанне, што
А пазаўчора паставіў пра Трампа. Тут пытанне, наколькі той же самы Лукашенко зможа зацікавіць Вашынгтон у тым, каб працаваць з ім. Гэта азначае не пра дэмакрату, гэта не пра каштоўнасці, гэта пра канкрэтную выгаду, скажем так, у сярэднетэрміновай перспектывы, это 10-15 год. Игорь, что вы думаете о блогере-вирусе? Ну, у меня это пытанне уже задавали. Я не комментую, скажем так, персоналі, калі гэта персоналі жывыя. Гэта чалавек, які мае права на сваю думку. Ён выкладае альбо пэўныя факты, альбо пэўныя, скажем так, свае тэзы на базе ці фактаў, ці размоў з іншым і так далее. Ягоныя думкі маюць права на жыццё. Ягоныя па-нармальнаму, калі офіс хоча камунікаваць і так далей, ён можа вступіць в дыялог альбо в камунікацыю, адказаць няхай завочна на частку абвінавачвання. Окей. Альбо просто праводзіць настойліва сваю пазітыўную павестку. Таксама. Гэта таксама камунікацыя, гэта частка жыцця. Але яшчэ раз нагадаю то, чым я сканчваю кожна сваё відэо. Не верце ні аднаму слову, праверяйце, пераправяйце. Можна пагаджацца ці не пагаджацца. І тое ж самае я магу сказаць пра любую іншую праграму на YouTube. Тая ж самая рэкамендацыя. Маеце ўласную голову, параўноўвайце, пагаджайцеся, не пагаджайцеся. Игорь, ну нет в Беларуси громадства, есть колхозное жлобство и так далее. Господарство? Вот наконт няма Беларуси громадства. Окей, давайте узгадаем нават гісторыю. Так я разумею, што гэта тэма, яна зараз у значнай ступені табуяваная, альбо там, скажем так, больная тэма, яна суправаджаецца у тым ліку з недаверам. Давайте узгадаем гісторыі донатаў, прынамсі часткі беларусаў. І 20-й год, і раней. Тое, што зараз унутры Беларусі, ну, працяг аднаўлення Крэўскага замка, Талакою. Пэўныя гарызантальныя сувязі, так яны не заўсёды палітычныя. У кожным грамадстве большая частка насельніцтва, гэта менавіта насельніцтва, якое нічым не цікавіцца, но хоча проста жыць, каб яго не шапалі. Але пэўныя гарызантальныя сувязі альбо гарызантальны механізмы супрацоўніцтва для дасягнення для рэалізацыі канкрэтных задачаў, пакуль што беда Беларусі, што гэта не стратэгічна, гэта тактычна, гэта ёсць. І калі казаць пра адсутнасць наяўнасць грамадства, даруйце, калі ласка, але кропка кансэнсуса наконт вайны супраць Украіны, што нельга ваяваць, прычым нават сярод тых, хто падтрымлівае Расію і спагадае ёй. І з іншага боку, кропка кансэнсусу наконт незалежнасці Беларусі, гэта таксама дарагого варта. Гэта вельмі добры пачатковы пункт для старту. Вот. Так а можна збиваючи людей, это тоже белорус ці не? Так, это беларус. Гэта частка грамадства. І калі ты хочаш нармальнага грамадства, ты мусіш камунікаваць у тым ліку ці з ягонай сям'ёй, з ягонымі роднымі, з той сацыяльнай групы, адкуль ён выйшаў, каб зразумець, чаму з'явіўся такі раз. І каб данесці нейкія тэзы, каб гэта група з часам мяняла свой настрой, свае думкі, каб такія з яе больш не выходзілі. Пераход на правасуддзе будзе альбо хутка, альбо жорсткае. Разумееце, альбо ніякае. Пераход на правасуддзе мае быць лагічным, каб быць нармальным, таму што хутка пераход на правасуддзе гэта па прынцыпу мы всех пахаялі і так далей.
але не жорстка просто пажурылі, яно прыводзіць да, скажем так, эфекта маятніка на наступным электаральным цыкле альбо раней. Людзі, якія прайгралі гэты цыкл, адваёўваюць сваё. Жорсткае гэта грамадзянскі канфлікт, ну альбо вельмі жорстка, тады мусіш даруць крыла папасці шляхам масавых рэпрэсій. Другі варыянт. І гэта азлобіць значную частку насельніцтва. Правасуддзе мае быць лагічным. Не абавязкова хуткім, не абавязкова месцамі жорсткім, месцамі не, але лагічным. Не будзе ўжо ніякага дыалога, здаў Лука Беларусь пад працяг эскалацыі, заканамерным фіналам, якой будзе ўжыта карэчніка з Беларусі з адпаведным адказам па Беларусі спадарства. Віктор К. Не, я разумею, што пра арэчнік шмат размоваў, але калі гэта такая цудоўная сістэма, якая можа несці неядзерныя заряды, калі яна такая паспяховая, такая страшная, у Расіі так шмат каб размясціць у Беларусі, вы не задумались, чаму быў толькі адзін стрэл па ўкраіне? Хаця, па ідэі, ну, вот, з пункту гледжання магчымасць направіць супрацьпаветраную абарону, ну, па той же самай энергетычным аб'ектам тэарэтычна маглі прымяніць і другі раз. А не. А таму што няма. Але ёсць так, ёсць размова пра вайсковыя базы, ёсць размова пра будучую эскалацыю. І гэта таксама частка ўцягвання Беларусі глыбей у сваю сферу ўплыву. Але ў выпадку, скажем так, выхаду расійска-украінскай вайны за межы Расіі, Украіны, ператварэння ў рэгіянальны, так, на жаль, скажем так, па Беларусі будзе пралетаць. І гэта таксама, дарэчы, пытанне камунікацыі апаненту Лукашэнкі. Так. Гляджу далей пытанні. Так, спадарства, і Фёдор, і Віктор К. Гляджу, што вы там залезлі, скажем, конкретно ў спрэчкі. Я хочу яшчэ раз нагадаць, што ключавая, скажем так, ключевое абмежаванне на маіх стрымах это максімальная карэктнасць 1 да 1. Нам реально трэба ўмець размаўляць адно з адным. Мяне не тычыцца, мяне можете матюкаць і гэтак далей. Игорь, пригласить Щегельского на стрим, давно его не видели. Окей, запрошу. Я думаю, что с Сипатом будет как с Ярузельским. Это лучший выбор. Ну, это Федор про магчымыя гаранты. Ну, але глядзіце, такія варыянты таксама. Вот уже гадзіну 03 буду завершаць, але нават з пункту гледжання гаранты ці не гаранты там для Лукашэнкі, што будзе. Гэта таксама вельмі чутлівая тэма. І у нас ёсць сегментацыя не толькі з пункту гледжання каштоўнаснага, не толькі сваркі па-палітычныя, але пытанне, што ёсць рэзанансная тэма, чаму я вот, который раз кажу пра правасуддзе перахадную, пра падатковых і так далей. Мусяць быць хаця б у аднаго боку прагавораныя нейкія тэмы. З плюсамі, мінусамі і так далей. Каб да іх пасля не вяртацца. І вот тэма, што рабіць з Лукашэнкам пасля сыходу, гэта адна з такіх тэмаў, таму што іначай будзе так, вот уявіце, допустим, ну штось там здарылася. І тэрмінова трэба сабрацца і клічуць частку беларускай апазіцыі. Частку групаў. Яны пра нешта дамаўляюцца. Пра нейкі транзіт, там нейкі спакойны, стабілізацыю сітуацыі на пераходны этап, да? І выходить другая частка кажа, блин, а баба Яга против. Умовно кажучи, верните Лукашенко, мы дальше будем бороться. Нам не подается, что такая ситуация это абсурдная.
Але гэта ў тым ліку пра размову ўнутры нават адной групы, блізкай па палітычных поглядах. Гэта не азначае, што мусіць быць там адзіна адразу магістральная лінія, да якой ўсё прытрымліваецца. Але прынамсі плюсы, мінусы, фарматы і так далей, гэта мусіць прагаворвацца. І часткова публічна, у тым ліку для прыхільнікаў, каб яны чулі. Так, ёсць рэчы нейкіх дамоўленасцей, якія застаюцца закрытымі да моманту рэалізацыі пра планы. Але ключавыя тэзісы гэта таксама публічна. І гэта таксама, паверце, склеівае нацыю. Раз'ядноўвае маўчанне, калі людзі размаўляюць адзін з адным, нават сварацца, абы не біліся. Гэта аб'ядноўвае. Вяртаемся до самого пачатку. Игорь, вы не ответили на мой вопрос. Будет ли в Беларуси лучше, если Лука пересидит Путина? Федор, пытание с Лукашенком – это пытание вакуума с того боку. Это пытание отсутности бачення будущего. Тому я не ведаю, ці будзе лепей, калі ты просто живешь одним днем, нам бы пратрымацца. Потому что свет меняется. Зараз Беларусь яшчэ мае шансы нормально стартануть, скажем так. Натуральна, не як рэгіянальны лідар, як краіна, якая знайшла сваё месца ў новай сістэме. Адсутнасць дыялогу ў грамадстве, адсутнасць альтэрнатывы Лукашенко. Гэта вот так званая стабілізацыя на тым же самым месцы. Не развіваемся, стаемся на месцы, калі астатнія ідуць, астатнія змяняюцца. Даганяць будзе балюча. У гэтым трагедыя. Ладно, спадарства. Гадзіна 06. Дзякуй, што глядзелі. Будзем развітвацца традыцыйна. Калі відэострым спадабаўся, лайкайце, каментуйце, шліце знаёмым сябрам, каму бяспечна гэта рабіць. Падтрымлівайце падпіска на Патрэоне, спонсорство на Ютубе. Традыцыйна не верьте ни одному моему слову. Проверяйте, перепроверяйте. Можно пагаджацца, не пагаджацца. Спрачайцеся, абавязкова спрачайцеся. Нам трэба размаўляць адно з адным. Ну і ў астатнім радасці, шчасця, удачы, мірнага неба над галовай. Всего найлепшага.